Лукашенко зноў загаварыў пра вялікую угоду з амерыканцамі, а Церцель нават заявіў, што КДБ наладжвае стасункі з Польшчай і краінамі Балтыі. Тым часам Літва яшчэ думае, што рабіць з узроўнем аховы. Светлана Ціхановская, а напружанне на польскай мяжы з удзелам мігрантаў не спыняецца. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, Віталь Бабін, запрашаю на выданне. Лукашенко за вальным сталом сабраў чыноўнікаў, з якімі выбудоўвае план далейшай супрацы з Злучанымі Штатамі Амерыкі, паклікаў Трампа на вялікую угоду і выступіў за суверэнную незалежную Украіну. За вялікай угодай можа стаяць вызваленне ўсіх палітвязняў, але чаго рэжым папросіць узамен, высвятляла Юлія Цяльпук. Дэталі насельніцтву паабяцалі пазней, але анонс планаў Лукашэнкі адносна беларуска-амерыканскіх дачыненняў ужо сёння. Мы готовы с ними заключить большую сделку. На одной чаше весов их вопросы, просьбы и требования, на другой чаше весов наши вопросы и требования. Рэжым тэставаў, ці працуюць ягоныя саступкі дэмакратычнаму Вашынгтону. Распачаў працэс вызвалення палітвязняў, атрымаў зняцце санкцыяў з Белавія. Але за кратамі сёння застаюцца яшчэ 1218 палітвязняў, а супраць Беларусі дзее вялікі шэраг эканамічных абмежаванняў з боку ЗША, Еўразвязу і іхных саюзнікаў. Они нам вредят, отвлекают нас от решения многих проблем. На думку палітыка Паўла Латушкі, прапаноўваць Трампу кампрамісы Лукашэнку змусіла рашэнне Пуціна працягваць вайну супраць Украіны. Ён хацеў бы паправіць адносіны са Злучаных Штатаў Амерыкі, якія яго папярэдзілі. Калі ён будзе працягваць падтрымліваць вайну, то ён павінен чакаць вялікія моцныя наступствы, у тым ліку санкцыйнага характара. Гэтую пазіцыю давялі яму брытанцы, французы і немцы. І Лукашенко таксама хоча галоўна. І гэта вось галоўная кропка, якая ўсё гэта аб'ядноўвае. Ён хоча ў гэтай сітуацыі зноў згуляць гульню пасярэдніка. Каб міратворчыя заклікі не гучалі з ягоных уласных вуснаў, Лукашенко дэлегаваў справу старшыні камітэту дзяржбяспекі. Той запэўніваў, што быццам бы блізкія адносіны з Украінай, саюзныя з Расіяй і дыялог з Амерыкай дазволяць арганізаваць перамовы Менск-3. Обстоятельный разговор по украинской тематике, и это основная повестка, которую мы обсуждаем с американской стороной. Праблема ў тым, што такая палітыка выглядае на неўзгодненую з Крамлём. Ён хоча прадэманстраваць Пуціну, што гэта не яго асабістае рашэнне. Таму і Церцель кажа пра нейкія спрэчкі, дыскусіі, абмеркаванні. А Лукашенко прапаноўвае вынесці пытанне вялікай угоды з ЗША на паседжанне Савету бяспекі. Але ж каму як не Пуціну ведаць, што ў любым беларускім органе рашэнне прымае адзін чалавек. Юлія Цяльпук, Белсат. Падрабязней на тэму угоду Трампа і Лукашэнкі, таксама пра заявы старшыні КДБ Івана Церцеля мы паразмаўляем у студыі Белсат з палітычным аналітыкам Александром Класкоўскім, так што заклікаю заставацца з намі. Да іншай тэмы. У менскім метро адбыўся смяротны інцыдэнт раніцаю на станцыі Пятроўшчына. Жанчына ўпала пад цягнік. Рух на маскоўскай лініі давялося часова спыніць. Цяпер абставіны здарэння высвятляюць следчыя. Трагедыя здарылася каля паловы 8 раніцы. Паводле звестак праваахоўнікаў, 44-гадовая пасажырка апынулася на рэйках перад цягніком і загінула на месцы. Праца метро была прыпыненая больш чым на 20 хвілінаў. Следчы камітэт прызначыў судова-медычную экспертызу. Ну а пакуль кіраўнік КДБ гаворыць пра разрадку напружанасці ў стасунках з краінамі Балтыі ды Польшы, факты цвердзяць зваротнае. Гібридны ціск на мяжы Беларусі з Еўразвязам расце, прынамсі ў гэтым месяцы. Як Лукашенко кіруе міграцыйнымі атакамі на суседзяў Беларусі і ці не закране Польша зноў мяжу з нашай краінай? Ян Федарович працягне тэму. Польскія памежнікі паведамляюць, што толькі сёння раніцаю выявілі 17 спробаў незаконнага пранікнення на сваю тэрыторыю з боку Беларусі. Цягам 4 дзён з 10 да 13 кастрычніка зафіксавана болей за 165 такіх спробаў. Радыё Свабода звяртае ўвагу на кантраляванне Лукашэнкам гібриднай агрэсіі на мяжы. Калі было там 18 месяцаў санкцыйных, у 11 выпадках пасля іх было падвышэнне потоку.
І вельмі імаверна, што это просто Лукашенко, атрымліваючы санкцыйным бізуном удар, ён адказвае міграцыйным бізуном. Гібридны ціск на польскую мяжу расце, нягледзячы на нядаўнія саступкі з боку Варшавы. 25 верасня Польшча аднавіла памежны рух з нашай Украінаю. Адною з умоваў адкрыцця мяжы называлі акурат спыненне гібриднага ціску. Безумоўна, гэты інструмент застаецца ў нашых руках. Паводле падлікаў выдання «Позірк», за першую дэкаду кастрычніка сёлета зафіксавалі блізу 1500 спробаў нелегальнага перасячэння польскай мяжы з боку Беларусі. Гэта амаль удвая больш, чым за аналагічны перыяд летась, і таксама больш, чым за 10 дзён верасня. Колькі было ў верасні мігрантаў, больш будзе ў кастрычніку заведама. Я не пригинаюсь. Это демонстрация такая. Так, ён, калі вядзе такую гульню, то зладжваючы такую демонстрацию, ён рызыкуе тым, што палякі ізноў закрыюць мяжу. Это магчыма. Зрэшты, неўзабаве сітуацыя на беларускай мяжы можа трохі супакоіцца з натуральных прычынаў. Цягам апошніх гадоў колькасць спробаў нелегальна трапіць у краіны еўразвязу змяншалася з надыходам халадоў. Ян Федарович, Белсат. Расійскі рынок для беларускай прадукцыі ўсё менш прывабны. За 8 месяцаў года амаль напалову упалі продажы ў Расію грузавікоў Менскага аўтамабільнага заводу. Летась за такі перыяд прадалі амаль 3800, сёлета крыху больш за 2000. Выданне «Позірк» заўважыла справаздачу кансалтынгавай кампаніі ASM Holding. Згодна са статыстыкаю холдынгу, у жніўні 25 года продажы МАЗ на асноўны расійскі рынок былі ўдвая меншыя, чымся ў жніўні летась. Калі параўнаць верасень да верасня, то аб'ём экспарту сёлета быў на 30% меншы. Са звестак «Аўтастату» вынікае, што Расія на 90% зменшыла аб'ёмы завозу грузавікоў грамадскага транспарту ў гэты перыяд, а з таго, што ўвезла толькі 10% беларускай вытворчасці, рэшта кітайскага паходжання. Не выканалі планаў ураду, што да экспарту ў Расію таксама БелАЗ, БМЗ, Менскі трактарны, канцэрн Белнафтахім ды Белляс-Папера-Прам. Затое выраслі продажы легкавых аўтамабіляў «Белджи». За 9 месяцаў у Расію экспартавалі на 61% больш аўтаў. Магчымыя прычыны поспеху – стратэгічнае зніжэнне цэнаў, пашырэнне мадэльнага шэрагу і больш актыўнае маркетынгавае прасоўванне. Літва вагаецца. Паводле дарадцы прэзідэнта гэтай краіны ў вонкавай палітыцы пытанне змены статусу аховы Святлана Ціхановская яшчэ не вырашаная канчаткова. Што ўжо змянілася ў працы офісу і ці плануе каманда пераязджаць у іншую краіну, высвятляла Ірына Драфічук. Літва яшчэ не вызначыла канчаткова, на якім узроўні ахоўваць Святлану Ціхановскую. Пра гэта галоўная дарадца літоўскага прэзідэнта ў пытаннях вонкавай палітыкі Аста Скайсгерыцеляўшкіене заявіла ў інтэрв'ю радыёстанцыі «Жыню Радіас». 5 гадоў спадарня Ціхановская была асобай, якую ахоўвала дзяржава. Прэзідэнт сапраўды лічыць, што так мае заставацца і далей. Аднак наконт узроўню, метадаў, спосабу аховы павінныя вырашаць адпаведныя службы, якія правялі вельмі сур'ёзную ацэнку сітуацыі бяспекі. Пра зніжэнне з 6 кастрычніка ўзроўню аховы беларускай дэмакратычнай лідаркі і ейных працоўных памяшканняў літоўскія ўлады заявілі ў пачатку месяца. Замест службы аховы кіраўніцтва бяспеку Ціхановскай мае запэўніваць літоўскае бюро крымінальнай паліцыі. Святлана Ціхановская і яе ведомства былі праінфармаваныя пра гэтую пастанову, і я асабіста абмеркаваў з ёю гэтае пытанне. Цяпер у офісе ўводзяцца новыя захады бяспекі. Некаторыя асобы працуюць онлайн. Працаўнікі офісу заяўляюць пра павелічэнне ціску на іхных сваякоў у Беларусі. Сацсеткі ж абмяркоўваюць пытанне пераезду ўсёй структуры. Сярод найчасцей прапанаваных гарадоў Варшава і Брусэль. У спадарні Святланы ёсць некалькі прапановаў ад розных краінаў, дзе яна магла б мець такі ж высокі статус, як быў у Літве. Гэта прэзідэнцкі ўзровень і ўзровень прэзідэнцкай аховы. І адзін з такіх варыянтаў гэта Польшча.
Сочаць за сітуацыяй і ў Брусэлі. Паводле еўрапейскай службы замежнапалітычнай дзейнасці Еўразвяз падтрымлівае кантакт з літоўскімі ўладамі, якія працягваюць прымаць Святлану Ціханаўскую ў Літве і запэўніваць ейную бяспеку. Офіс жа канчатковае рашэнне прыме пасля высвятлення падрабязнасцяў наконт новай сістэмы аховы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Адзін з найкаштоўнейшых аб'ектаў гістарычна-культурнай спадчыны Беларусі – сядзіба Бохвіцаў. 18 стагоддзя ў аграгарадку Падарожск Ваўкавыцкага раёну ізноў выстаўленая на аўкцыён. Это ўжо другая спроба знайсці інвестара, які здолелі ажыццявіць і ажывіць комплекс і захаваць яго для будучыні. Штопраўда, перад тым улады забралі сядзібу прыватніка, які ўклаў у аднаўленне аб'екту каля $1 мільёна. У сярэдзіне 2010-х сядзібу набылі за $120 000. Уласнікам стаў расійскі бізнесовец Павел Падкарытаў. Ён планаваў стварыць тут першы ў Беларусі музей шляхты і турыстычны цэнтр. За 10 гадоў ён уклаў у аб'ект каля $1 мільёна. Аднак мясцовыя ўлады заявілі, што працы вядуцца не ў тым тэмпе, што прадугледжвала дамова. Маўляў, комплекс мусіў быць уведзены ў эксплуатацыю ўжо да 2015 года. 3 гады таму на прадпрыемстве Падкарытава затрымалі 3 працаўнікоў, у тым ліку кіраўніка Юрыя Меляшкевіча. Была распачатая крымінальная справа паводле артыкулу «Ухіленне ад выплаты падаткаў». Праз некаторы час затрыманыя выйшлі на волю. У выніку дзяржава комплекс забрала, а цяпер ізноў прадае. Сядзібны ансамбль плошчай амаль 2000 квадратных метраў выставіў на продаж аддзел культуры Ваўкавыцкага райвыканкаму. Стартавая цана аўкцыёну амаль $720 000. Гандляванне прызначанае на 14 лістапада. Заяўкі прымаюць да 11. Патэнцыйны пакупнік абавязаны падпісаць ахоўнае абавязанне, выкарыстоўваць аб'ект толькі ў адпаведнасці з законам, пачаць эксплуатацыю не пазней, чым праз 3 гады і выканаць усе працы ў тэрміны, пазначаныя ў праектнай дакументацыі. Цяпер сядзіба Бохвіцаў ізноў чакае таго, што зможа надаць ёй новае жыццё і не забыць, што перад ім не проста нерухомасць, а частка гісторыі краіны. Пытанне, хто пасля выпадку з Падкарытным адважыцца на такую інвестыцыю. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Да навінаў спорту ў жаночым тэнісе. Гістарычнае дасягненне для Беларусі. Адразу 2 нашыя спартоўкі Арына Сабаленка і Вікторыя Азаренка ўвайшлі ў топ-6 самых высокааплатных тэнісістак свету за ўсю гісторыю асацыяцыі гэтага віду спорту. Сабаленка з агульнымі прызавымі больш за $42 480 000 займае 4-е месца ў сусветным рэйтынгу паводле даходаў за кар'еру. Вікторыя Азаренка 6-я, ейная сума набліжаецца да 39 мільёнаў. Лідаруе ў спісе Сірэна Уільямс, амаль $95 мільёнаў. На другую пазіцыю пасля турніру ва Ухані паднялася полька Іга Свёнтек. Яна абагнала Вінус Уільямс і наблізілася да адзнакі 43 мільёны. Яшчэ адна знакавая навіна. Арына Сабаленка ўжо гарантавала сабе завяршэнне сёлетняга сезону ў рангу першай ракеткі свету. Чыноўнікі хваляцца, Беларусь займае 25-е месца ў рэйтынгу самых камфортных для мацярынства краінаў, а таксама ўваходзіць у топ-50 краінаў паводле якасці вядзення цяжарнасці і арганізацыі родаў. Вось толькі чаму тады апошнім часам мы назіраем рэзкае падзенне нараджальнасці? Пазітыўная афіцыйная статыстыка і куды больш суворыя рэаліі беларускага мацярынства ў матэрыяле Валерыя Руселіка. У Беларусі стартаваў афіцыйны тыдзень бацькоўскай пяшчоты, прымеркаваны да Дня бацькі, які прыпадае на 21 кастрычніка, і Дня маці, які адзначаецца сёння. Адмыслова да сённяшняга свята Белстат падрыхтаваў сярэдні партрэт беларускай мамы. Это белоруска, горожанка, которая состоит в зарегистрированных отношениях, имеет высшее или среднее специальное образование и родила 2 детей.
Цягам тыдня мае адбыцца цэлы шэраг афіцыйных мерапрыемстваў, скіраванага найперш на стварэнне пазітыўнага вобразу сям'і, што ў сваю чаргу мае дапамагчы развязаць дэмаграфічныя праблемы краіны. Зрэшты, калі слухаць чыноўнікаў, якія адзінагалосна распавядаюць пра клопат пра сям'ю як адзін з прыярытэтаў дзяржаўнай палітыкі, то ўвогуле незразумела, адкуль тыя дэмаграфічныя праблемы бяруцца. На финансирование системы пособий в текущем году предусмотрено 3 миллиарда 700 миллионов рублей. И из них почти 2 миллиарда на выплату пособий по уходу за ребенком до 3 лет. Также следует отметить, что данными видами пособий охвачены каждый 5-й ребенок в нашей республике, а пособием по уходу за ребенком до 3 лет практически каждый. Вось толькі прыгожыя лічбы на паперы далёка не заўсёды адлюстроўваюць рэчаіснасць. Чарговы крык адчаю ў сацыяльных сетках. Адзінокая мама з Пружанаў праз паклёп недобразычліўцаў страціла працу. Чыноўнікі прыгразілі забраць дзяцей. Уладкавалася на ферму, аднак не паспявае забіраць дзяцей з дзіцячага садка, які зачыняецца раней. Установа прапанавала платную паслугу. Ты нам 20 рублёў за адзін вечар за кожнае дзіцё, а мы даглядаем іх яшчэ гадзіну. А гэта ж больш за 800 рублёў на месяц. И вот жанчына приходит по заробок. И они мне дают 100 рублей на руки. 100 рублей. Я смотрю, вот у меня рабочая смена 7 часов, стоит 13 рублей. 7 часов, 13 рублей. В саде должны за час заплатить 20. В час работы в Минске 8, а у меня смена 13 рублей. Как такое возможно? Как вы считаете, можно выжить? Что, это просто нереально. Ці варта на тле гэткіх гісторыяў дзівіцца, што, незважаючы на ўвесь пазітыў афіцыйнай статыстыкі, нават яна не ў стане схаваць рэзкае скарачэнне нараджальнасці ў нашай краіне. За апошнія 8 гадоў амаль удвая. Моя мілая родная матуля, апошні раз я абняў цябе 16 сакавіка 2020 года. Пазней больш не, бо, як і многія іншыя, не магу прыязджаць у Беларусь з увагі на палітычны пераслед. Спадзяюся, аднак, што аднойчы зноўку абдымемся. Са святам цябе. Вельмі моцна цябе люблю і сумую па табе. Твой сын Валер Руселік, Белсат. У аб'ектыве на сёння у нас усё, больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Тым часам інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю, спадарства! Сёння, натуральна, галоўная тэма – вялікая ўгода, якую Лукашенка гатовы мець са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Месяц таму гэтыя словы ўжо гучалі, і вынікам стала вызваленне паўсотні асобаў. Чаго чакаць пасля сённяшніх заяваў, абмяркуем з Александром Класкоўскім. Абмяркуем не толькі гэтую тэму, у тым ліку ў нашым эфіры з'явіцца з палка Каліноўскага дядька Павел Шурмей, так што запрашаем сардэчна ў студыю Белсат. Жывы эфір студыі Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабіны. І сёння, канешне, галоўная тэма – гэта узгадка Лукашэнкі пра тую вялікую угоду, про якую ён ужо казаў падчас вызвалення палітвязняў у мінулым месяцы. І сёння для вас падрыхтавалі адмысловае наше апытанне, ананімнае, так што галасуйце, калі ласка, у нашым ютубе Белсат Ньюс. Ці з'явіцца яна ў неўзабаве ўвогуле гэтая ўгода, ці трэба будзе пачакаць, ці не будзе ўвогуле ніякай угоды. Галасуйце, ужо ёсць першыя вынікі. 65% з тых, хто прагаласаваў у гэтым апытанні, лічаць, што ўвогуле ніякай угоды не будзе паміж Трампам і Лукашэнкам. Трэба будзе пачакаць, лічаць 22% тых, хто прагаласаваў. Ну, а тое, што яна з'явіцца ўжо неўзабаве, выйдуць палітвязні, лічаць 12%. Ну і спадарства, працягвайце, калі ласка, браць удзел у галасаванні, яно ананімнае, таму бяспечнае. І, уласна, да тэмы. Александр Лукашенко падчас нарады з сілавікамі, кіраўніком адміністрацыі і прэм'ер-міністрам абвясціў, што гатовы пайсці на вялікую угоду за Злучанымі Штатамі Амерыкі. Беларуска-амерыканскі дыялог апошнім часам атрымаў
пэўны пазітыўны імпульс. Гэта была цытата, але усе рашэнні павінны прымацца выключна ў інтарэсах Беларусі, упэўнена заявіў Лукашенко. Ён нагадаў, што ў Менску ўжо прайшлі сустрэчы з адмысловымі пасланнікамі прэзідэнта ЗША, і гэтыя кантакты маюць выразна прагматычны характар. Лукашенко заявіў, што Беларусь можа ісці на кампрамісы, аднак чакае ад Вашынгтону, цытата, сумленнага выканання абяцанняў. У якасці прыкладу ён прывёў сітуацыю з санкцыямі супраць Белавіі, якія, маўляў, яшчэ не знятыя цалкам. Лукашенко падкрэсліў, што Менск гатовы абмяркоўваць з Вашынгтонам усе пытанні на роўных умовах, і прапанаваў стварыць алгарытм беларуска-амерыканскіх адносінаў, каб яны не супярэчылі супрацы з Россией и Китаем. Также важно установить, как у нас модно сейчас говорить, линии, красные линии, переход которых для нас неприемлем. Асобна ён закрануў тэму вайны ва ўкраіне, заявіўшы, што Беларусь гатовая адыграць, цытата, невялікую ролю ва урэгуляванні вайны, калі гэта спатрэбіцца Вашынгтону. Лукашенко сказаў, што Украіна павінна заставацца суверэннай дзяржавай, але не пагражаць суседзям. Што ён мае на ўвазе пад пагрозамі, не ўдакладніў. Пры гэтым Лукашенко абвінаваціў ЗША і Еўразвяз у працяглым ціску на Беларусь праз санкцыі. Сярод іншага таксама адзначыў, што пытанне вялікай угоды можа быць вынесенае на разгляд Савету бяспекі, дзе плануецца вызначыць стратэгію адносінаў з Вашынгтонам. І так, як мы пачулі, пытанне вялікай угоды з ЗША Лукашенко хоча вынесці на абмеркаванне Савету бяспекі, а не Міністэрства замежных справаў. Чаму так, Белсату патлумачыў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Ён хоча забяспечыць і атрымаць дадатковыя гарантыі ў супрацьстаянні з Расійскай Федэрацыяй. Я думаю, што гэта зроблена без згоды Крамля, і ён хоча прадэманстраваць Пуціну, што гэта не яго асабістае рашэнне. Таму і Церцель кажа пра нейкія спрэчкі, дыскусіі, абмеркаванні, а вось на Саветы бяспекі, які з'яўляецца калегіяльным, калектыўным органам, гэта, зразумела, ўсё хлусня, там вырашае ўсё адзін чалавек. Ён хоча пацвердзіць гэтую пазіцыю, каб данесці Маскве. Гэтае рашэнне агульнае, і не спрабуйце супрацьстаяць яму. Лукашенко хоча заключыць вялікую угоду з Трампам і ЗША, але рэальных перадумоў для гэтага няма. Мяркуе Рыгор Ніжнікаў, старэйшы навуковы працаўнік Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў. Паводле экспертаў, у Вашынгтоне разумеюць, прыняць прапановы Лукашэнкі азначала б для ЗША геапалітычную паразу. Гэты рэжым трымаецца і на рэпрэсіях, і на маскоўскай падтрымцы, і не калі адну з гэтых, як кажуць, чыннікаў прыбраць, то гэты рэжым будзе менш стабільны, чым Лукашенко бы гэтага жадаў. Таму мы ў патавай сітуацыі, дзе размовы пра вялікую здзелку будуць ісці яшчэ нейкі час, але гэтай здзелкі не будзе. Тое самае, дарэчы, з расійска-амерыканскімі адносінамі. Колькі было размоваў у гэтым годзе, але ж пытанне такое ж, перадумоў, каб гэтыя адносіны нармалізаваліся, няма. І працягнем далей гэтую размову, гэтую тэму з Александром Класкоўскім, палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Гаспадар Александр, добры вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечар. Лукашенко кажа «вялікая угода», але мы, канешне ж, памятаем, што 11 верасня гэтыя словы ўжо гучалі. Лукашенко тады сустракаўся з Джонам Коулам, і вынікам стала вызваленне паўсотні асобаў з-за кратаў у Беларусі. Ці гэта паўтарэнне таго самага, ці чымсьці гэтая заява пра вялікую угоду адрозніваецца ад той папярэдняй, которая адбылася мінулым месяцы? Я думаю, что Лукашенко рыхтуецца выпусціць адну або некалькі буйных партый палітзняволеных, прычым у іх ліку будуць і знакавыя фігуры. Як вядома з інсайдерскай інфармацыі, амерыканцы на гэтым настойваюць, каб у кожнай партыі былі вось такія людзі, якія з'яўляюцца вядомымі персонамі, якія з'яўляюцца у той ці іншай ступені асабістымі ворагамі Лукашэнкі. Мы ўжо ведаем, што
выйшлі на свабоду ў прыватнасці Сергей Тихановскі. Ну, выпусцілі Статкевіча, але гэта асобная гісторыя, ён зламаў гэты сцэнарый, цяпер найхутчэй, што становіцца ў турме, знаходзіцца ў турме. Ну, а ўвогуле тое, што гэта вялікая ўгода рыхтуецца, гэта ж не сакрэт, таму што яшчэ ў лютым, нагадаю, пра гэта напісала Нью-Йорк Таймс, проста тыя першыя этапы рабіліся за кулісамі, ну а цяпер бакі ўжо выйшлі на публіку, выйшлі ў паблік, і гэта сведчыць пра пэўны ўзровень даверу. Таму я тут хацеў бы трохі паспрачацца з тым, што сказаў шаноўны спадар Ніжнікаў у каментары, які гучаў перад нашай гутаркай, гледзячы, што разумець пад вялікай угодай. Там, калі сапраўды дабіцца, каб рэжым стаў белым і пухнатым, каб спыніліся рэпрэсіі, канешне, гэта ілюзія, але амерыканцы гэта выдатна разумеюць. Нагадаю, што генерал Келаг, які быў у Мінску таксама у чэрвені, у адным з інтэрв'ю нядаўна сказаў, што мы не наіўныя, мы разумеем, што ён аднаго выпусціць, а двух можа ўзяць наўзамен. Так што з боку амерыканцаў, як і Лукашенко сёння падкрэсліў, ідзе такі прагматычны торг, так бы мовіць. Гэта важна для таго, найперш амерыканцам, каб мець доступ да Пуціна, дадатковы канал сувязі, каб неяк спрытней вырашыць пытанне вайны ва ўкраіне. Ну а вызваленне палізняволеных, як сказаў Келаг, гэта такі бонус, але гэта пабочны эфект. Таму ў тых вось вузкіх межах, як гэта бачаць, мяркуючы па ўсім на сёння Мінск і Вашынгтон, такая ўгода магчымая. Хоць гэта мы пра гэта яшчэ пагутарым. То бок, калі я вас правильна зразумела, вы не лічыце, у адрозненне ад Рыгора Ніжнікава, што прыняць прапанову Лукашэнкі для Злучаных Штатаў гэта є палітычная параза. Але тут паўстае пытанне менавіта ў гэтых прапановах, таму што Лукашенко кажа таксама, што ён чакае са свайго боку прапановаў ад амерыканцаў. То хто каму што мае прапанаваць? Ну, па-першае, глядзіце, геапалітычная параза. Ну, якая тут можа быць параза? Трамп, ён прасоўвае свае інтарэсы, а што тычыцца такіх вось панібрацкіх адносін з дыктатарамі, дык ён жа перад Пуціным чырвоную дарожку рассцілаў, і тут ужо тое, што ён з Лукашэнкам мае кантакты, гэта ўжо, так бы мовіць, яго імідж не сапсуе. Калі ж па сутнасці казаць, то так, вось Лукашенко, калі прааналізаваць сённяшнія ягоныя выказванні, з аднаго боку ён паказвае, што ён гатовы паслужыць Трампу. Ён лісліва так вельмі шкадаваў, што не яму далі гэту Нобелеўскую прэмію, што ён самы годны, натуральна, кандыдат, нібыта ў Лукашэнкі ёсць нейкія інсайды, што на наступны год абавязкова Трампу дадуць. Гэта ўсё, канешне, каб Трампу спадабацца. Таму адчуваецца, што беларускі дыктатар ужо саспеў да гэтага кроку, да выпуску значнай часткі палітзняволеных, але ён баіцца разам з тым прагадаць. І ў яго ёсць цэлы шэраг засцярог. Па-першае, у плане санкцый, каб не прагадаць. Па-другое, каб Пуцін не даў па галаве. І па-трэцяе, яшчэ унутраная сітуацыя яго таксама хвалюе. Ну, потым я, калі дойдзе да гэтага гаворка, расшыфрую. Цяпер жа, вось глядзіце, як ён чэпка гандлюецца. Ён раскусіў, што амерыканцы, так бы мовіць, пустую абгортку ў пэўнай ступені наконт Белавія яму падсунулі. Як вядома, гэтыя санкцыі прыпыненыя толькі часткова, і сапраўды многія рэчы Белавія рабіць не можа. Магчыма, у беларускага боку, у беларускіх уладаў была яшчэ думка, што цішком можна будзе перапрадаваць Расіі нейкія запчасткі для Боінгаў, але, відаць, амерыканцы ўзялі гэта пільна на кантроль. Дык вось Лукашенко хоча іх даціснуць па адмене санкцый супраць Белавія, ну а потым, гэта ж таксама гучала, потым ён хоча зняць санкцыі на калій і на банкаўскую сістэму. Праўда, тут складаная
задача яшчэ ў тым плане, што асноўныя санкцыі у самых розных сферах, у тым ліку і ў калійнай сферы, і гэта тычыцца авіяцыйнай блакады, іх жа ўводзіла Еўропа, а ў Еўропы пакуль што цвёрдая пазіцыя, яны разам з Трампам гуляць у гэтую гульню не хочуць. Той жа калій, напрыклад, амерыканцы здымуць санкцыі, але ж без доступу да клайпедскага порта ці да латыйскага нейкага порта, да Вентспілса, напрыклад, але лепей у Клайпеду яго вазіць і там перавальваць, таму што нават частку тэрмінала ў свой час Мінск выкупіў у гэтым порце. Так што тут, бачыце, Лукашэнкі ёсць яшчэ такая патаемная надзея, што Трамп неяк, кажучы словамі Лукашэнкі, нахіліць Еўропу. Так што і ў гэтым плане такі цікавы тут закручваецца сюжэт, цікавая інтрыга. Спадар Александр, вы сказали, что Лукашенко у тым ліку опирается на нейкія унутраныя прычыны, на унутраную ситуацию самой Беларусі. Ускосна гэта пацвердзіў кіраўнік КДБ Іван Церцель. Ён сказаў, што вось тыя людзі, якія сабраліся за столом у Лукашэнкі, востра дыскутавалі адносна таго, як вось гэтую угоду з Злучанымі Штатамі Амерыкі правернуць і як гэта зрабіць. І не заўсёды, казаў Церцель, мы згаджаліся адзін з адным. Так пра што гэта кажа? Што вось ёсць, напэўна, там умоўна Турчын, так, які за лібералізацыю, за вызваленне палітвязняў, за ўсталяванне нейкіх добрых стасункаў з еўразвязам, а умоўна там Церцель за тое, каб працягваць закатваць у асфальт усіх, каго яны не закаталі. Ці ёсць нейкая іншая тут думка адносна таго, што Лукашенко просто стварае нейкую умоўную карцінку дэмакратыі. Вось ён пазваў сваіх дарадцаў, і яны тут, бачыце, спрачаюцца і нават дыскутуюць, як гэтую угоду правернуць. Яны дыскутуюць, але прадстаўніка пры гэтым Міністэрства замежных справаў няма, хаця варта было б, напэўна, калі гаворка ідзе пра дыпламатычныя стасункі паміж краінамі. Так, давайте вось раскладзем гэта ўсё па лічках. Па-першае, наколькі я ведаю, Максім Рыжанкоў, міністр замежных спраў, накіраваўся на саміт руху недалучэння. Але ў кожным разе маглі б запрасіць намесніка міністра. А так атрымліваецца, што спецслужбы, людзі ў пагонах найперш вызначаюць стратэгію адносінаў з заходнімі краінамі і найперш са штатамі. З аднаго боку, гэта не дзіўна, таму што такая спецыфіка паліцэйскай дзяржавы. І ўвогуле рэжым разглядае заходнікаў і нават сябра Дональда ўсё ж такі найперш як праціўнікаў, супраць якіх павінны працаваць і прадугледжваць усе моманты менавіта вось гэтыя людзі у пагонах. Што тычыцца ролі генерала Церцеля, то яна не такая простая. Мы бачым, што ён актыўную ролю грае, каб ён быў проста такім ястрабам у гэтым сюжэце, то, напэўна, ён бы такой ролі не адыгрываў. А тут мне здаецца, што Лукашенко зімраецца наконт таго, як гэта вось выказаўся прапагандыст Рыгор Азаронак, калі выпусцілі Ціхановскага, мы падкінулі ім вожыка ў штаны. То бок, і мы ж потым пабачылі па некаторых няўдалых заявах Ціхановскага, па тым, як ён паспрабаваў жонкай камандаваць, гэта, я маю на ўвазе гэты нашумелы інцыдэнт у Нью-Йорку, што сапраўды гэта такі чалавек з характарам, чалавек наравісты, і, я думаю, разлік быў на тое, што ён там раскол унясе дадатковы у замежную, выціснутую за мяжу апазіцыю. Другі раз яны паспрабавалі са Статкевічам такі ж нумар правярнуць, але Статкевіч зламаў іх ігру, іх гульню, як вядома. Гэта такая асечка была. Але ўвогуле я пра тое хачу сказаць, што генерал Церцель, напэўна, падказвае Лукашэнку, як спрытней гуляць у гэтую гульню, каб і сваё атрымаць, і разам з тым стварыць у прыватнасці вось нейкія дадатковыя праблемы тым, каго яны грэбліва называюць збеглымі. І яшчэ адзін момант у звязку з гэтым пытаннем. Я не выпадкова падкрэсліў, што Лукашенко засцерагаецца пэўных унутраных чыннікаў. Я хачу нагадаць, што вось 1 ліпеня на урачыстым сходзе перад афіцыйным днём
незалежнасці Лукашенко прысвяціў вялікі пасаж менавіта такому апраўданню перад сілавікамі, і калі шырэй перад усімі вось гэтымі цвёрдымі сваімі прыхільнікамі, перад лукашыстамі, прасцей кажучы. Ён у сваёй стылістыцы тады ўсё гэта тлумачыў, што вы хочаце, каб яны там здохлі ў турме, ён 3 разы гэта здохлі, паўтарыў, тады ж на мяне, маўляў, усё павесіць. Але падкрэслю, што гэта гучала як апраўданне, таму што Лукашенко разумее, сілавікі, якія 5 гадоў чынілі рэпрэсіі і адчувалі сябе беспакаранымі, цяпер трошкі напружыліся. Напружыліся чаму? Таму што у іх думкі такія з'яўляюцца, а за што ж мы, маўляў, змагаліся, дзеля чаго стараліся. Сёння наш правадыр, наш бацька вось пачаў гуляць з амерыканцамі, дык ён можа да таго дагуляцца, што не толькі гэтых тэрарыстаў ды экстрэмістаў з турмы павыпускае, а потым яшчэ і нас ахвярнымі казламі зробіць. Скажа, што вось я не ведаў, што яны так здзекаваліся над гэтымі няшчаснымі ахвярамі, над гэтымі вязнямі. Так што вось такія засцярогі ёсць, і ён гэта прызнаваў, і таму я думаю, што вось адсюль гэтыя пэўныя рэверансы перад людзьмі ў пагонах. Але яшчэ шырэй, вось я, дарэчы, згадаў, што спадар Латушка казаў перад Крамлём такі спектакль. Ну, я думаю, у Крамлі ведаюць Лукашэнку як аблупленага, Пуціна ў гэтым плане вакол пальца не абвядзеш. Гэта хутчэй на сваю ўнутраную публіку, на тых самых лукашыстаў разлічана. Чаму ён кажа, што давайте вось на Раду бяспекі вынесем пытанне пра гэту вялікую угоду. Пры тым, што ён, калі захоча, дык ён сам аднаасобна вырашае, як яго левая нага нават захоча, ён можа прыймаць рашэнні і цэны спыняць, і ўсё астатняе, калі яму хочацца выглядаць папулістам. А тут адварот, яму хочацца выглядаць так, што ён нібыта выконвае калектыўную волю. Натуральна, гэта ўсё лінія, якую ён прадумаў, на якую ён наважыўся, але яму важна пры гэтым выглядаць не здраднікам, так бы мовіць, для тых, каго ён уважае за сваіх людзей, за сваё апірышча. Яму важна у гэтым плане паказаць, што вось мы разам выпрацавалі, і гэта ягоны звычайны прыём. Ён жа, калі распякае сваіх падначаленых, дык галоўны аргумент: мы ж народу там на ўсебеларускім сходзе паабяцалі тое і тое. Александр, вот, дарэчы, да гэтай сустрэчы, дзе Лукашенко кажа не толькі пра вот эту великую угоду, але яшчэ і стасункі з амерыканцамі, ён адразу узгадвае вайну Расіі супраць Украіны. І тут ён ужо называе сваю роль невялічкай, якую яму гатовы даць Злучаныя Штаты Амерыкі. Але тым не менш мы маем паралельна як бы 2 месцы, якія спрабуе заняць Лукашенко. Гэта ягоныя сустрэчы з прадстаўнікамі Злучаных Штатаў Амерыкі, там пасля чаго мы бачым вызваленне, і маем яшчэ адну тэму, гэта удзел імаверны Лукашэнкі у тым, каб знайсці вырашэнне гэтага канфлікту, але роль маленькая. Ну, гэта ён так сціпла сказаў, ён увогуле на гэтай нарадзе сённяшняй сціпла у двукоссе я бяру выглядаў, сказаў, што калі б мне прапаноўвалі Нобелеўскую прэмію, дык я б адмовіўся. Ну, хто яму прапануе, пытанне вялікае. Але гэта я пра сціпласць яго ў двукоссі. Глядзіце, пра што тут варта сказаць. Лукашенко, канешне, ён з самага пачатку гэтага нападу Расіі на Украіну, пасля таго, як стала зразумела, што за 3 дні ўзяць Кіеў не ўдасца, ён стаў пачувацца вельмі няўтульна ў гэтым адным акопе з Пуціным. І вось гэта нотка, што я хачу быць голубам міра, яна ж гучыць у яго пастаянна. А цяпер усё ж такі, вось, дзякуючы высілкам Трампа, нейкія намеціліся пакуль што кволыя, але надзеі на замірэнне. І Лукашенко, канешне, хоча ўбудавацца ў гэты працэс, таму што ну, гэта і узніме ягоную палітычную суб'ектнасць, таму што вось ворагі ўсё кажуць, што марыянетка, а тут усё ж такі, калі ён акажацца нейкім гульцом у гэтым сюжэце, то гэта азначае, што ён усё ж такі яго уважаюць як самастойнага
палітыка. Так, спадар Александр, і, дарэчы, сёння ж спадар Церцель у тым казаў у сэнсе, што зараз паляпшаюцца адносіны паміж афіцыйным Менскам, а таксама краінамі Балты і Польшчы. І вось у сувязі з гэтым хацелі б яшчэ узгадаць пра рашэнне Літвы знізіць узровень аховы, які стварае неймаверную колькасць пытанняў і праблемаў для працы офісу Ціханаўскай, і гэтым карыстаецца рэжым Лукашэнкі, які распачаў ціск на сваякоў чальцоў каманды Ціханаўскай. Давайте паслухаем, што нам распавёў на гэты конт Франак Вячорка, галоўны дарадца. Усё мы разглядаем, так? Усё магчыма, но трэба дачакацца і паглядзець, як будзе выглядаць у Літве, ці будзе дастаткова абароненай там нашая праца, таму што праца штодзённая, праца рызыкоўная, і нам важна быць упэўненымі, што каманда адчувае сябе бяспечна. Але калі дойдзе сітуацыя, то будзем разглядаць іншыя варыянты, таму што ёсць шмат краінаў, якія гатовыя аказаць дапамогу і гатовыя прыняць і офіс, і асобных супрацоўнікаў, і Святлану. У нас, в прынцыпе, частка каманды ўжо працуе у Польшчы, некаторыя працуюць у Даніі, нават у іншых краінах. Таму будзем сыходзіць з абставінаў. Александр, на ваш погляд, ці вось гэтая вся сітуацыя з офісам не выглядае сапраўды так, як быццам бы афіцыйная Вільня спрабуе, не прынамсі ісці на нейкія крокі насустрач Менску, але тым не менш, не злаваць, як той казаў дзеда? Ёсць такі момант, таму што цяпер нагадаю, што ва ўладзе коаліцыя сацыял-дэмакратаў яшчэ з папулістамі, найперш я маю на ўвазе партыю «Зара над Нёманам», і у іх ёсць такая інтэнцыя пачаць нейкую сваю гульню з рэжымам Лукашэнкі. Але тут болей складаная сітуацыя. Я думаю, што гэта папулісцкі крок. Я мяркую, што рашэнне паспешлівае, непрадуманае і папулісцкае знізіць гэтую ўзровень фізічнай аховы Ціханаўскай і, адпаведна, яе офіса. Але разам з тым, чаму такі крок быў зроблены? Таму што ёсць такія настроі ў часткі літоўскага грамадства. Стаміліся людзі ўжо і ад падтрымкі Украіны, і ад наплыву людзей з Беларусі. Тут яшчэ працуюць такія фобіі малой нацыі, ведаеце, у якой вельмі цяжкая траўматычная гісторыя адносін з расійскай імперыяй, а тут мноства рускамоўных, на жаль, не ўсе хочуць вучыць літоўскую мову, мноства рускамоўных людзей на вуліцах Вільні і іншых гарадоў. Тут беларускія спецслужбы падкінулі гэтую тэму, абсалютна высмактаную з пальца, тэму літвінізму, на якую там частка людзей у Літве таксама павялася. І вось папулісцкія палітыкі хочуць згуляць ва ўнісон гэтым настроем і прыціснуць, так бы мовіць, офіс Ціханаўскай. Так што я, напрыклад, мяркую, што гэта неразумнае рашэнне, і яно будзе працаваць супраць палітычных інтарэсаў Літвы ў перспектыве. Але, зрэшты, гэта іх права. І тут я хацеў бы яшчэ пра іншы бок сказаць, што разам з тым гэта такі трывожны званочак, які сведчыць пра тое, і я пра гэта пісаў неаднойчы раней, што з цягам часу будзе ўсё ж палітычная вага Ціханаўскай зніжацца. Прайшло 5 гадоў, ужо ехаць далей па інерцыі на хвалі 2020 года не выпадае. Трэба думаць над нейкім перафарматаваннем сваіх структур, над зменай лозунгаў, над выпрацоўкай новай стратэгіі, над большым нейкім рэалізмам і большым клопатам пра інтарэсы беларусаў і тых, што ўнутры краіны і ў замежжы. Таму што вось гэтыя паездкі па розных заходніх сталіцах, яны ў пэўнай ступені ператварыліся ў самамэту. Так што тут трэба спадзявацца, што вось гэты трывожны званочак усё ж прымусіць Ціханаўскую і яе каманду схамянуцца і неяк пачаць перазагрузку, так як я магу сказаць. Дзякуем за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў нашым і спадарства госцем. Дзякуй вам. Цяпер да нашай традыцыйнай рубрыкі «Рэгіянальныя навіны», якую мы робім у супрацы з рэдакцыяй БГ Медыа. У Беларусі праблемы з цукровымі буракамі. Афіцыйна паведамляецца, што ўжо ўбралі больш за палову ўраджаю і накапалі амаль 3 мільёна тонаў. Пры гэтым у Магілёве назіраюцца вялікія затрымкі з выгрузкаю буракоў.
чтобы вы видели, сколько машин здесь стоят на выгрузку уже несколько суток. Это все бесконечно и продолжается. Кіроўцы скардзяцца, што на станцыі Магілёў-2 машыны з буракамі стаяць у чарзе некалькі сотняў. Адзін з іх налічыў каля 50 грузавікоў. Паводле кіроўцы, вагонаў для адпраўкі не хапае, а прадукцыя пачынае псавацца пад дажджом. У сваю чаргу беларуская чыгунка пакуль праблемы не каментавала. У Гомлі з пачатку года ўлады абвясцілі экстрэмістамі больш за 200 асобаў, і гэта толькі паводле крымінальных артыкулаў. Нават дзяржаўнае тэлебачанне прызнае, што людзей караюць за лайкі ў сацыяльных сетках. Прокурор Гомля Уладзіслаў Журакоўскі ў эфіры «Беларусь-4» распавёў о праекце «Права слова», дзе вядуць гутаркі з моладдзю пра экстрэмізм. Але фактычна сам прокурор прызнаў, ніякага права на слова няма. Паставіў не той лайк і можаш апынуцца за кратамі. Дзяржаўныя прапагандысты прысвяцілі гэтаму асобны сюжэт, дзе паказваюць крымінальныя справы як прыклад барацьбы, цытата, з экстрэмізму. А ў Круглянскім раёне Магілёўскай вобласці адкрылі памятны знак Сергею Бадрову. У вёску Старая Радча расійскі акцёр, найбольш вядомы па фільмах «Брат» і «Брат 2», у дзяцінстве прыязджаў да бабулі. Дапаўненнем да памятнага знаку сталі інфармацыйныя стэнды з фотаздымкамі і цытатамі Сергея Бадрова. Ініцыятарам стварэння гэтага мемарыяльнага кутка выступілі раённы савет дэпутатаў, Круглянскі сельскі выканаўчы камітэт, мясцовыя жыхары і сваякі Сергея Бадрова. Дарэчы, у Круглянскім раёне нарадзіўся, а не проста прыязджаў да бабулі, шэраг дзеячаў беларускай навукі і культуры. Сярод іх выдатныя матэматыкі Віктор Краўцоў і Міхаіл Краўцоў. Дзіцячая пісьменніца Алена Кобец-Філімонова, кінакрытык, доктар мастацтвазнаўца Анатоль Красінскі, але ў іхны гонар нічога падобнага не стварылі. І пераносімся ў гародню, дзе Бусел не выпускаў людзей з паліклінікі. Наведвальнікі дзіцячай амбулаторыі ў новым квартале каля вуліцы Лідскай сутыкнуліся з незвычайнымі паводзінамі птушкі. Бусел прыйшоў проста да ўвахода і нешта клікатаў на сваёй птушынай мове. Мяркуючы па відэа, выгляд у яго быў даволі пагрозлівы. Чым усё скончылася, пакуль невядома. Спадзяемся, што ні людзі, ні птушка не пацярпелі, відэа вашай увазе. Класс. Пришел и стучится он клёвый. Ой, боже, а как выйти? Короче, точно никто не зайдет сегодня в поликлинику. Полк імя Кастуся Каліноўскага, які ваюе ва Ўкраіне на баку збройных сілаў Украіны, абвясціў пра змены ў сваёй структуры і кіраванні. Цяпер асноўнае рашэнне прымае не адзін камандзір, а рада камандзіраў. Калегіяльны орган, што адказвае за ўсе ключавыя пастановы. Пра гэта паведаміў Павел дзядзька Шурмей у відэазвароце, апублікаваным у тэлеграм-канале падраздзялення 12 кастрычніка ў нядзелю. У сваім звароце Павел Шурмей адзначыў, што для развіцця нацыянальна-вызвольнага руху рада камандзіраў ужо прыняла першыя рашэнні, сярод якіх першае. Заснаваны ветэранскі рух, грамадская арганізацыя «Каліноўцы». Яго афіцыйным прадстаўніком з'яўляецца Ян Мельнікаў. Другое. Для актывізацыі палітычнай дзейнасці часовым прадстаўніком нашага руху вызначаны я, Павел дзядзька Шурмей. Барацьба працягваецца. Жыве Беларусь! Слава Украіне! У добраахвотніцкім фармаванні лічаць калегіяльнае кіраванне больш эфектыўным у сучасных баявых умовах і называюць гэта натуральным крокам развіцця. Пры гэтым склад рады камандзіраў не раскрываецца з меркаванняў бяспекі. Акрамя арганізацыйных зменаў, полк плануе перафарматаваць палітычнае прадстаўніцтва, пашырыць удзел як саміх баяроў, так і грамадзянскай супольнасці, якая падтрымлівае полк у розных краінах. Мэта – зрабіць працу больш сістэмнай і уплывовай. І больш падрабязна пра гэтыя змены пагаворым з прадстаўнікам руху Каліноўцы Паўлам Шурмеем. Спадар Павел, добры вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне, добры вечар усім. Ну і я думаю, што варта нашым гледачам все ж таки патлумачыць, то бок камандзіра больш няма, ёсць калегіяльны орган рада.
Па-першае, полк імя Кастуся Каліноўскага воюе ў складзе сіл обороны Украины. Небольшая такая поправка. Так, эволюцыйным чынам значна раней, чым мы абвясцілі пра гэта публічна, у нас склаўся калектыўны орган кіравання. Зараз мы аформілі яго фармальна. Камандзіры, што ўваходзяць у раду, гэта баявыя адзінкі з вялікім досведам, якія на практыцы сасведчылі сваю эфектыўнасць і не першы год робяць сваю справу. Дакранацца ў эфіры тэме канкрэтных баявых задач не варта, бо гэта ўскрай чудлівая тэма. Рада вырашае ўсё датычна ўсіх ключавых пытанняў палка. У тым ліку і фінансавай, гуманітарнай і палітычнай сферы. Менавіта рашэннем рады Ян Мельнікаў быў прызначаны кіраўніком сацыяльнага накірунка, мяне дзядзьку прадстаўніком палітычнага руха. Ну і вот акурат пра палітычны напрамак. Як выглядае гэтая праца? Ці яна не будзе супярэчыць асноўна тым, чым займаецца полк Каліноўскага? Выбачаюсь яшчэ раз. Прабачце. Акурат пра палітычны напрамак дзейнасці, што пад ім хаваецца, чым будзе займацца полк Каліноўскага? Вы слушна заметили, вайсковыя не толькі ва ўкраіне, а шмат у якіх краінах не могуць займацца палітыкай. Але калі мы прынялі гэтае рашэнне прыехаць ва Украіну і прыяднацца да барацьбы, гэта ўжо мы былі ўцягнуты ў палітыку, як бы мы жадалі гэтага ці не жадалі. І, як казаў Мао, вінтоўка нараждае ўладу. Любая баявая сіла ўжо частка палітыкі. Хочаце гэтага ці не хочаце. І альбо гэтая сіла будзе сама адстойваць свае інтарэсы, альбо яна будзе не большым ресурсам для іншых. Мы, баяры палка, хлопцы баяры палка, я ўжо ветэран, яны не жадаюць быць чымсьці ресурсам, яны жадаюць самі вызначаць свой шлях і лёс. Мы жадаем павярнуцца на радзіму ў Беларусь, і палітычная актыўнасць з'яўляецца не адзіным, але неабходным інструментам для дасягнення гэтай мэты. Гэта мае за сабой канкрэтныя дзеянні. Менавіта ціск на рэжым, узаемадзеянне з самымі рознымі палітычнымі структурамі, як нацыянальнымі, як у рады розных краін, так і міжнароднымі структуры ААН. Таму палку і патрэбна палітычнае прадстаўніцтва і сярод тых, хто ўжо, скажем так, ветэран палка. Ну, бо ёсць, у прынцыпе, спадар Павел, напрыклад, у той жа ж каардынацыйнай радзе былыя ваяры, былыя добраахвотнікі на вайне ва ўкраіне. Але што гэтым разам зменіцца? Гэта будзе асобнае нейкае прадстаўніцтва палка, якое менавіта будзе займацца палітычнымі пытаннямі, лаб'яваннямі палітычных інтарэсаў незалежных беларусаў. Як гэта будзе выглядаць? Яшчэ раз скажу, што ваяры палка, рада камандыраў, мы жадаем, каб мы самі вызначалі наш лёс, каб мы не былі ресурсам для іншых палітычных сіл. Таму нават і мы адкрыты для ўзаемадзеяння з усімі палітычнымі структурамі, калі гэта канкрэтныя справы. Калі гэта канкрэтна датычыцца вызвалення Беларусі, павяртання нас на Беларусь. Таму вялікая праца наперадзе, пабачым, што як будзе. Вы кажаце пра тое, што магчыма ўзаемадзеянне з іншымі палітычнымі сіламі. Пра якія канкрэтна палітычныя сілы ідзе гаворка? Ідзе гаворка пра тыя сілы, которые жадаюць справай павяртання нас усіх на радзіму і вызвалення нашай радзімы, па-першае. То бок, напрыклад, офіс Светланы Ціханаўскай... З тымі мы супрацоўнічаем, выбачаюсь, так. То бок, напрыклад, офіс Светланы Ціханаўскай, кабінет аб'яднаны пераходны, каардынацыйная рада, вы маеце на ўвазе гэтая палітычная сіла альбо нешта іншае? Я кажу пра ўсіх,
хто гатовы справай рабіць усё, каб мы все вызвалілі Беларусь і павярнулись на радзіму. Спадар Павел, быў час, калі да вас, да прыкладу, прыязджалі прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, альбо, да прыкладу, руху «Вольная Беларусь». Зянон Пазняк беспасярэдня прыязджаў, як ведаем, у Бахмут разам са сваім паплечнікам, палітолагам Павлам Усавым. Як зараз выглядае гэтая супраца паміж палком і палітычнымі сіламі? Ці вы падтрымліваеце нейкія кантакты? Ці гэта ўсё больш-менш няма нейкай выразнай як бы карцінкі ў медыях, і гэтая праца вядзецца не публічна? Наверное, правильно будзе казаць, што шмат якой працы вядзецца не публічна. Магу дакладна сказаць за рух «Вольная Беларусь». Не толькі да нас не толькі прыязджалі Зянон Станіславович з Павлом Усавым, а рух «Вольная Беларусь» таксама дапамагаў нам з транспартнымі сродкамі, з іншымі ресурсамі, скажем так. І гэта было неаднаразова. Ну, як і іншыя арганізацыі, валанцёры, і проста гэта былі прыватныя ініцыятывы. Спадар Павел, ці гэтыя змены, пра якія было абвешчана напярэдадні, зменяць сітуацыю і дапамогуць вырашаць праблемы, з якімі сутыкаюцца беларускія добраахвотнікі? Гэта і пытанне рэабілітацыі, і пытанне атрымання ўзнагародаў, і пытанне грамадзянства, і пытанне кампенсацыі сем'ям і загінулых добраахвотнікаў. Як вы бачыце гэта? Менавіта дзеля гэтага ўсё і робіцца. Гэта непростыя, важлівыя, складаныя праблемы, якія не толькі мы, але шмат якія іншыя арганізацыі намагаліся вырашыць ужо не адзін год. Слушу, калі заявлю, што мы ўсе праблемы вырашым зараз вось і тут. Не, але мы цалкам разумеем аб'ём работы і будзем прыкладаць усе высілкі, каб дамагчыся результата. Што будзе далей, пакажа практыка. Бо калі нічога не рабіць, нічога не адбудзецца. Калі дзейнічаць, ёсць шанс. Спадар Павел, яшчэ адно пытанне адносна увогуле палка Каліноўскага. Яшчэ некаторы час таму у Вадзіма Кабанчука выданне «Зеркала» пацікавілася, чым зараз займаецца полк Каліноўскага, і вось ён адказаў, што полк Каліноўскага больш не выконвае штурмавых задач, засяродзіўшыся на працы з беспілотнымі сістэмамі і падтрымкай. Спадар Павел, як зараз гэта выглядае сітуацыя? Сапраўды гэта так вось, як заяўляў Кабанчук? Вайна змянілася радыкальна. Перамагае той, хто хутчэй адаптуецца і разрабляе тэхнічныя і тэхналагічныя рашэнні. Напрыклад, тое ж БПЛА зараз у палку прадстаўлена падроздзеламі FPV, бомберамі, зенітнымі дронамі, летакамі аператыўна-тактычнага ўзроўня, наземнымі рабатызаванымі комплексамі. Акрамя гэтага працуюць нашы артылерысты, лагістыка, медыкі, група агнявой падтрымкі, бронегрупа. І мы чакаем хлопцаў, беларусаў, нашы шэрагі, як ніколі. І проста вайна зусім уже на іншым узроўні ідзе. Яна не тая, што нават не тое, што 3 гады, то не тое, што год назад. І на гэтым закліку, які прагучаў ад Паўла Шурмея, мы дзякуем за гэтую размову. Павел Шурмей, прадстаўнік руху «Каліноўцы», быў з намі на сувязі. Яшчэ адна тэма ў нашым выданні. Шторм Эліс абрынуўся на ўсход Іспаніі. Ён прынёс моцныя дажджы, паводкі і хаос на дарогах. Ахвяраў, на шчасце, няма. Найбольш пацярпелі Валенсія, Мурсія ды Ібіца, дзе абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Вуліцы ператварыліся ў рэкі, а сотні аўтамабіляў затапіла. 1000 людзей эвакуяваныя ў аэрапортах, скасаваныя і затрыманыя рэйсы. Як змагаюцца са стыхіяй, глядзіце ў сюжэце без каментара.
Гаспадарства, яшчэ на хвілінку вернемся да галоўнай тэмы нашага сённяшняга выдання і паглядзім, як жа ж сёння галасавалі нашыя гледачы ў нашым адмысловым ананімным апытанні. Вялікая угода Лукашэнкі і Трампа. Не будзе ніякай угоды, лічаць 62% тых, хто прагаласаваў, амаль 2/3. Трэба будзе пачакаць на канкрэтныя крокі, на канкрэтныя вынікі такой угоды, лічаць 23%, альбо амаль чвэрць тых, хто прыняў удзел у гэтым галасаванні, а тое, што яна з'явіцца неўзабаве, лічаць 15%. Ну и, конечно же, дякуем вам, что берете удел и голосуете у наших опытаниях, а мы працягнем сачыць за развіццём падзеяў і абавязкова на Белсаце пра ўсё раскажам. Але ўжо заўтра. Сёння вам вялікі дзякуй за ваши каментары, упадабанні, конечно ж, і вашу увагу. З вами працавалі цягам гадзіны Анастасія Русецкая. Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Да пабачэння.